Прывітанне, мяне завуць Анастасія Рыдлеўская і я мастачка. Трохі займаюсь музыкай. Вось, зараз жыву ў Гданьску, ну і раблю мастацтва. Усё. Такое жыццё. Кампазіцыя, якую я зараз спявала, называецца Rainbow Serpent. І гэта кампазіцыя, яна насамрэч пра такі міф аўстралійскіх абарыгенаў, які такі называецца Rainbow Serpent. Гэта была такая наскальная жывапісь у форме змея. Вось, і па міфу гэты змей, ён стварыў мір. Ну і я спяваю пра то, як я прашу, як лірычная гераіня, стварыць новы мір, таму што гэты мір, ён вельмі дрэнны, у ім вельмі страшна, і людзі, якіх ён стварыў у першы раз, ну, нешта не атрымаліся добрымі, таму ствары-ка ты, калі ласачка, змей новых людзей. Ну, а потым там такі экзістэнцыяльны крызіс, таму што, ну, калі ты просіш новых людзей, здаецца, што патрэбна знішчаць першых, а ты таксама першы. І ўсіх, каго ты кахаеш, таксама трэба, значыцца, знішчыць. Ну і вось, а ты не хочаш гэтага. І, ну, вось такая кампазіцыя, што ты просіш і хочаш, каб мір быў лепш, але як яго зрабіць лепш, каб першы не знішчаць. І зараз мы над ёй працуем з Данікам Інсомнія. Вось, ён мне вельмі дапамагае. Такі першы вопыт супрацы з Данікам. Не першы, другі. Калі я не буду займацца творчасцю, то я памру. Сэнсу ў маём жыцці не будзе. Ну, навошта? Ну, каб жыць. Таму што калі не буду займацца творчасцю, то сэнсаў у маім жыцці няма. Вось. Ну і гэта не толькі пра сэнс, насамрэч. Сэнс то сэнс, экзістэнцыялізм там і ўсё гэта. Але проста вельмі радасна. Ну, нешта ж павінна быць радасным у гэтым жыцці. Вось для мяне гэта мастацтва. Круто, што гэта яшчэ і сэнс. Насамрэч, ідэі для творчасці я беру везде, дзе толькі я магу іх знайсці, таму што першапачаткова натхненне гэта ўсё маё жыццё, як я яго бачу, як я яго чую, адчуваю. Для мяне творчасць гэта дыялог з мірам, з якім мне вельмі страшна кантактаваць так проста. Таму праз творчасць я перарабляю там вобразы, праз сваю лінзу неяк так прапускаю. І насамрэч гэта такі вялікі, велізарны дыялог з другімі людзьмі, з мірам. Такая вось папытка усталяваць эмпатыйныя звязкі з усім, што навокал, і за мною, што ўнутры, каб знайсці штосьці, што в нас ёсць агульнае. Гэта сонейка, якое крычыць, як і большасць маіх сонейк. А чаму яно крычыць? Таму што яно ў шоке ад людзей, ад таго, што людзі робяць з зямлёй, з прыродай. Гэта калі так. А насамрэч, ну, мір, ён вельмі прыгожы і вельмі страшны у адзін і той жа момант. І я адчуваю мір, дзякуй біполярнаму разладу, на вельмі высокіх частотах і на вельмі нізкіх, на максімальных. І для мяне мір, ён вось такі, што і нешта, ну, настолькі прыгожа, настолькі згубіла слова. Ну, окей. І у той жа момант вельмі страшна. Таму гэта і сонейка, што грэе, што надае жыццё, і ў той жа момант гэта сонейка, якое можа табе убіць. Таму што яна можа прыгрэць, ну, вось польскі, бардзо. Дужа. Польскі. Многа, сильна, моцна. Можа прыгрэць так моцна, што ўся планета будзе пылаць. Уже пачынае.
Ну як, я яшчэ жыву. У мяне няма ніякай іншай працы, як мастацтва. І дзякуй усяму, што ёсць, там, Богу, вселенной, усяму, я яшчэ жыву. Але зарабляць творчасцю вельмі цяжка. Так цяжка, што я нават заўсёды проста думаю, як гэта ў мяне атрымліваецца? Я яшчэ не ў далгах, і я магу аплаціць кватэру. Крута! Типа і на ежу ёсць, і на матэрыялы. Я не ведаю, як, гэта цяжка. Я ведаю, як, просто мой мозг не хоча, ён блакуе, як гэта цяжка. Можа, было б прасцей працаваць там на якой-небудзь сталай працы, але насамрэч я ведаю, што калі я не буду працаваць на 100% як мастачка, і музыка, і ўсё, то ў мяне не будзе энергіі на мастацтва. Я вельмі хілы чалавечак, я маленькі, я такі, дзякуй, што жывой, як гаворыцца. Таму я ведаю, што калі я буду працаваць там на некай сталай працы, і ў мяне будуць выходныя на мастацтва, то не будзе мастацтва. Для мяне мастацтва ўсё жыццё. Таму я заўсёды іду на рыск, таму што я ведаю, што так, мастацтвам ты не заробіш, можа быць, у данный момант, але я іду заўсёды на гэта, таму што мастацтва для мяне на першай паласе жыцця. Вось, таму, цяжка, але неяк атрымліваецца. Як я жыву? Вось музыка, любіш ты рабіць музыку, вось і рабі. Любіш ты рабіць мастацтва, вось і рабі. Галоўнае, каб гэта прыносіла радасць. І мне вельмі спсавала ў жыцці, калі некалькі гадоў я лічыла, што меркаванне, там хтосьці штосьці кажа, можа быць, я не сапраўдная мастачка. Гэта сапсавала столькі гадоў, калі я магла проста радавацца і кайфаваць, таму што я раблю штосьці для сябе вельмі інтарэснае і крутое. Таму месседж такі: рабі і радуйся. І не думай, хто там, што будзе лічыць пра тваю творчасць. Галоўнае, што ты яе робіш і кайфуеш. Кайфаваць ад творчасці – гэта таксама вельмі важна. Галоўнае – кайфаваць. Слухайце песні, так добра будзе. Калі слухаеце песні, там на Spotify, ёсць такая Spotify for Artists, і я заўсёды бачу, калі хтосьці слухае ў гэты момант. І я чекаю 3 разы на дні, такая: а хто, можа быць, зараз слухае? І там 0 слухачоў, і ты такой. Потом заходзіш увечары, там, можа, зараз хтосьці слухае, там 5 слухачоў, так, вось гэта круто. Таму слухайце, калі ласка, калі можаце ў Spotify, лепш, таму толькі ў яго ёсць такая прылада. І толькі так я магу сачыць, што хтосьці нават рэальна слухае мае песні, і гэта не мама, не тата, не муж, не котка і не я. Я слухаю свае песні. Вось. Таму слухайце, калі ласка. Не слухайце, калі не падабаецца.